Ва ўрачыстай зале аблвыканкама гонар школ, гімназій, ліцэю Брэйскай вобласці 25 юнакоў і дзяўчат, юныя выдатнікі вучобы і спорту, актывісты і творчыя таленты. Свой, яшчэ і маленькі ўклад у развіццё роднай Беларусі кожны з гэтых школьнікаў пачаў уносіць задоўга да атрымання пашпарта. Кабрынчанка Ангеліна Ліс праслаўляе краіну на міжнародных цыркавых спаборніцтвах. Дзяўчына акробатка, але прызнаецца, што цырк – гэта ўсяго толькі хобі. Я хочу поступить на международные отношения, дополнительно изучать корейский язык. Сегодня я получаю паспорт. Для меня это очень волнительно, так как я вступаю во взрослую жизнь и надо отвечать за свои поступки. Юрыст-саксафаніст, гэты малады чалавек у свае 14 гадоў уже дыпламант рэспубліканскага агляду конкурсу гарадскіх аркестраў. Паралельна з адзнакай скончыў курс англійскай мовы ў Оксфордскім універсітэце. У будучыні хоча стаць юрыстам. Очень знаменательно, ведь с этим паспортом я прохожу до 25 лет своей жизни. Это вступление в взрослую жизнь, и этот паспорт будет принимать везде. Он нужен мне как в сердце. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс адзначыў, што падтрымка моладзі, стварэнне спрыяльных умоў для яе развіцця з'яўляецца прыярытэтам дзяржаўнай палітыкі. Многае ў гэтым напрамку робіцца і ў Брэйскай вобласці. Ад новага пакалення залежыць, якіх вышынь дасягне краіна ў будучыні. З віншавальным словам да ўдзельнікаў сустрэчы звярнуўся і памочнік прэзідэнта, інспектор па Брэйскай вобласці Анатоль Маркевич. Сегодня для вас, дорогие ребята, знаменательный день. Вы получили паспорт, документ, который символизирует принадлежность к нашему государству. Берегите его, созидайте, делайте хорошие дела на благо нашей Родины. Урачыстая цырымонія перайшла ў фармат адкрытага дыялогу паміж дарослымі і старшакласнікамі. Гаварылі пра галоўныя ідэалы моладзі, герояў бацькаўшчыны, малую радзіму, спартыўны гонар і нават IT-сферу. Для кожнага з іх быць грамадзянінам – гэта значыць дастойна вучыцца, ганарыцца сваёй айчынай і яе сімваламі. Кристина Протасовецкая, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».